Кніга лічбаў, раздзел 11. І пачаўся супраць Господа шум народа, што быццам пакутаваў ад вялікага гора. Калі пачуў гэта Господ, разгневаўся і ўзгарэўся на іх, як агонь, гнеў Господа, і знішчыў крайнюю частку лагера. І калі народ стаў усклікаць да Маісея, Маісей пачаў маліць Господа, і агонь спыніўся. Назвалі тое месца Табера, таму што ўзгарэўся там супраць іх агонь Господаў. І іншаплямённыя людзі, якія былі паміж імі, засмуткавалі, і, усеўшыся разам, сыны Ізраіля таксама плакалі і наракалі: «Хто дасць нам наесціся мяса? Мы памятаем, як у Егіпце мы елі дарма рыбу, памятаем агуркі, гарбузы, цыбулю і часнок. Горла наша сухое, нічога іншага не бачаць вочы нашы, апрача манны». Манна ж была падобная да насення каляндры і мела выгляд як бдалах. А народ хадзіў вакол і збіраў яе, і малоў у жорнах, або тоўк у ступе ды варыў у гаршку, і рабіў з яе аладкі са смакам хлеба, прыгатаванага на аліўкавым алеі. І калі ўначы раса ападала на лагер, ападала адначасова і манна. Такім чынам, Маісей чуў, як народ плача па сем'ях, кожны ля ўваходу ў палатку сваю, і вельмі ўзгарэлася абурэнне Господа, бо невыноснай для Маісея была убачаная ім рэча. І казаў ён Господу: «Чаму ты мучыш паслугача свайго? Чаму не магу я знайсці ласку ў цябе? Чаму ты усклаў на мяне увесь цяжар народа гэтага? Ці ж з мяне пачаўся увесь гэты народ, або з мяне нарадзіўся, што кажаш мне: насі яго ў сэрцы сваім, як носіць звычайна карміцелька немаўля, ды адвядзі яго ў зямлю, якою прысягнуў я бацькам яго. Адкуль узяць мне мяса, каб есці нам? З плачам наракаюць на мяне, кажучы: дай нам мяса, каб наесціся. Не магу адзін вытрымліваць увесь гэты народ, бо занадта цяжкі ён для мяне. Калі такім чынам абыходзішся са мною, прашу, забі мяне. Калі маю ласку ў вачах тваіх, каб не бачыў я болей няшчасця свайго». І сказаў Господ Маісею: «Збяры мне 70 чалавек са старэйшын Ізраіля, аб якіх ты ведаеш, што яны людзі сталыя і кіраўнікі, і прывядзі іх у палатку сустрэчы, і хай там стаяць разам з табою. А я сяду і буду гаварыць з табою, і вазьму ад духа твайго, і перадам ім, каб разам з табою перанасілі яны цяжар народа, а не толькі ты быў ім абцяжараны. Таксама народу скажы: асвяціцеся, заўтра будзеце есці мяса. Бо я чуў плач ваш: хто дасць нам есці мяса? Добра было нам у Егіпце. І дасць вам Господ мяса, і будзеце есці. Не адзін дзень, а не 2, або 5, або 10, а не 20 нават, але ўвесь месяц, аж пакуль яно не выйдзе праз ноздры вашы і не вернецца ванітамі, бо адвярнуліся вы ад Господа, які паміж вас, і наракалі на яго, кажучы: чаму выходзілі мы з Егіпта?» І сказаў Маісей: 600 000 пешых у гэтым народзе, а ты кажаш: я дам ім есці мяса цэлы месяц. Ці мноства авечак і валоў будзе забіта, каб маглі яны наесціся, або ўсе рыбы мора збяруцца ў адно, каб іх насыціць. Адказаў яму Господ: ці ж рука Господа скарацілася? Ужо цяпер убачыш, ці слова маё спаўняецца на справе, ці не. Дык выйшаў Маісей і абвясціў народу словы Господа, і склікаў 70 чалавек са старэйшын Ізраіля, якіх паставіў вакол скініі. А Господ сышоў у воблаку і гаварыў з імі, узяўшы ад духа, які быў у Маісеі, і перадаўшы 70 мужчынам старэйшынам. І калі дух супачыў на іх, прарочылі яны, а потым пакінулі. А 2 чалавекі засталіся ў лагеры. Адзін іх зваўся Эльдад, а другі Медад. На іх таксама сышоў дух, бо і яны былі прызначаны, толькі не пайшлі ў палатку. І калі яны прарочылі ў лагеры,
прыбег юнак да Маісея і паведаміў яму, кажучы: Эльдад і Медад прарочаць у лагеры. Адразу ж Ешуа, сын Нуна, які ад юнацтва свайго быў на паслузе ў Маісея, сказаў: «Гаспадару мой, Маісей, забарані ім». Але Маісей адказаў: «Ці ж не раўнуеш ты за мяне? А калі б усе ў народзе былі прарокі, калі б даў ім Господ духа свайго». А Маісей і старэйшыны Ізраіля вярнуліся ў лагер. Але падняўся вецер ад Господа і прынёс з-за мора перапёлак і кінуў іх каля лагера на дарозе, на дзень дарогі з аднаго боку і дзень дарогі з другога боку лагера, амаль на 2 локці ад зямлі. Дык пастаў народ і ўвесь той дзень і ўсю ноч і ўвесь наступны дзень збіралі перапёлак. Хто мала сабраў, прынёс 10 звязак і пераскладалі іх вакол лагера. Яшчэ мяса было на іх зубах і хапала гэтай ежы, і вось узгарэлася абурэнне Господа супраць народа, і ударыў яго Господ вельмі вялікай плягаю. І тое месца названа Кіброт-Гатава, бо там пахавалі прагавіты народ. І выйшаўшы з Кіброт-Гатавы, прыбылі ў Асарот, і там затрымаліся.